Кніга выхаду, раздзел 12. Сказаў Господ Маісею і Аарону ў зямлі егіпецкай: «Месяц гэты будзе ў вас пачаткам месяцаў. Будзе ён першым сярод месяцаў года. Гаварыце ўсяму сходу сыноў Ізраіля і скажыце ім: у 10-й дзень гэтага месяца кожны хай возьме ягня на кожную сям'ю і на дом свой. А калі лік сям'і будзе замалы для спажыцця ягняці, хай возьме суседам сваім, бліжэйшым да дома свайго, паводле ліку душ, патрэбнага для спажыцця ягняці. І хай ягня будзе без заганы, самец гадавалы. Вазьміце яго ад авечак альбо коз і захавайце яго да 14-го дня гэтага месяца. А ўвечары прынясе яго ў ахвяру уся супольнасць сыноў Ізраіля. І возьмуць крывы яго і пакладуць яе на абодва вушакі і на вершнікі ў дамах, у якіх будуць яго спажываць. І будуць есці ў тую ноч мяса яго, печанае на агні, і праснакі з горкім латукам. Не спажывайце з яго нічога сырога, ані заваранага ў вадзе, але спажывайце толькі спечанае на агні. Галаву з нагамі яго і нутром спажывайце. Нічога з яго хай не застанецца да раніцы. Калі што застанецца, спаліце на агні. І так спажывайце яго. Падперажыце паясніцы вашыя. Майце абутак на нагах, трымаючы посахі ў руках. І ешце спешна, бо гэта ёсць Пасха Господа. У тую ноч я прайду па зямлі Егіпта і пазабіваю ўсё першароднае ў зямлі егіпецкай, ад чалавека да жывёлы, і правяду суд над усімі багамі Егіпта, я Господ. І кроў будзе вам на пазначэнне дамоў, у якіх вы будзеце знаходзіцца. І калі ўбачу кроў, прайду міма вас, і не будзе на вас плягі згубнай, калі буду караць зямлю егіпецкую. А дзень гэты стане вам памятным днём. І святкаваць яго будзеце як урачыстасць у гонар Господа, у вашых пакаленнях як вечны звычай. 7 дзён будзеце есці толькі праснакі. Ужо ў самы першы дзень не будзе рошчыны ў дамах вашых, бо хто б не з'еў заквашанае ад першага дня да 7-га, знішчана будзе душа тая да Ізраіля. Першы дзень будзе сход святы і урачыстасць, і дзён 7 будзе напоўнены той жа урачыстасцю. Ніякай работы не будзе рабіць у тыя дні, за выключэннем той, што тычыцца ўжывання ежы. І захоўвайце праснакі, бо ў гэты дзень я вывеў дружыну вашую з зямлі егіпецкай. І захавайце гэты дзень у вашых пакаленнях як звычай вечны. 14-го дня першага месяца увечары ешце праснакі, аж да вечара 21-го дня таго ж месяца. 7 дзён не знойдзецца ў вашых дамах ніякай рошчыны. Хто з'есць штосьці заквашанае, загіне душа яго паміж сходу Ізраіля, ці ён з чужынцаў, ці з тутэйшых. Нічога заквашанага не спажывайце, ва ўсіх дамах вашых ешце праснакі. І паклікаў Маісей усіх старэйшын сыноў Ізраіля і сказаў ім: «Ідзіце, узяўшы жывёлу для вашых сем'яў, і прынясіце ў ахвяру пасхальнае ягня. І намачыце пучок гізопу ў крыві, што знаходзіцца ў місе, і паграбіце з яе вершнік і абодва вушакі. Аж да раніцы хай ніхто з вас не выходзіць за дзверы дома свайго, бо Господ будзе праходзіць, удараючы егіпцян. І калі ўбачыць кроў на вершніку і на абодвух вушаках, то абміне ён такія дзверы і не дазволіць нішчыцелю увайсці ў вашы дамы і нашкодзіць. Захавайце слова гэтае праўдзівае ў сабе і ў дзяцей сваіх навек. І калі ўводзіце ў зямлю, якую дасць вам Господ, як паабяцаў, трымайцеся гэтых звычаяў. І калі вас запытаюць дзеці вашы, што гэта за святы звычай, вы скажыце ім: гэта ахвяра Пасхі,
у гонар Господа, які ў Егіпце абмінуў дамы сыноў Ізраіля. Егіпцян пазабіваў, а дамы нашыя збавіў. І пачаў маліцца народ, пакланіўшыся. І выйшаўшы, сыны Ізраіля зрабілі, як Господ закадаў Маісею і Аарону. І апоўначы здарылася. Господ пазабіваў усё першароднае ў зямлі егіпецкай, ад першароднага сына фараона, які сядзеў на троне, аж да першароднага вязня, які сядзеў у вязніцы, і ўсё першародныя жывёлы. І ўстаў ноччу фараон, і ўсе паслугачы яго, і ўвесь Егіпет, і падняўся вялікі лямант у Егіпце, бо не было дома, у якім не было б набожчыка. І паклікаўшы ноччу Маісея і Аарона, фараон сказаў: «Уставайце, выходзьце ад народа майго, вы і сыны Ізраіля, ідзіце і ахвяруйце Господу, як вы кажаце. Бярыце авечак вашых і жывёлу, як прасілі, і адыходзячы, дабраславіце мяне». Егіпцяне настойвалі, каб народ хутчэй выходзіў з зямлі, кажучы: «Усе мы паўміраем». Такім чынам, узяў народ прасеяную муку да таго, як яна будзе заквашанай, і, звязваючы дзежы у адзенне сваё, узняў ён іх на плечы свае. І сыны Ізраіля зрабілі так, як загадаў Маісей, і пазычылі ў егіпцян посуд срэбраны і залаты, і мноства адзення. І Господ даў ласку ў вачах егіпцян для народа, так, што яны ім пазычалі. І тыя абабралі егіпцян. І рушылі сыны Ізраілевы з Рамесаса ў Сукот. У ліку каля 600 000 пешых мужчын, акрамя дзяцей. Але таксама безліч іншаплямённага народу ўзнялося з імі, авечкі і жывёла, зашмат жывых істот. Прыгатавалі яны муку, якую прасеяную раней узялі з Егіпта, і зрабілі праснакі, хлеб, спечаны ў попле, бо не маглі яны заквасіць сабе цеста. Бо егіпцяны прымушалі іх выйсці і не дазвалялі марудзіць. І не ўдалося ім зрабіць ніякай ежы. А час знаходжання сыноў Ізраіля ў Егіпце склаў 430 гадоў. У той самы дзень, калі яны прайшлі, выйшлі ўсе дружыны Господа зямлі егіпецкай. Гэта была для Господа ноч пільнавання, калі ён вывеў іх з зямлі Егіпта. Усе сыны Ізраіля у пакаленнях сваіх павінны шанаваць яе для Господа. І сказаў Господ Маісею і Аарону: «Гэта ёсць святы звычай. Ніводзін чужынец не можа есці ад яго, а ўсякі навольнік, куплены за грошы, хай прыме абразанне і так хай спажывае. Чужынец і найміт хай не ядуць ад яго. У адным доме хай спажываюць, і не выносьце на двор мяса яго, і не ламайце косці яго». Уся супольнасць сыноў Ізраіля захавае гэта. Калі хтось з чужынцаў пажадае прайсці ў пасяленне вашае і святкаваць Пасху Господаву, перш хай абрэжуць кожнага мужчынскага роду яго, а потым няхай святкуе па звычаі і будзе як тутэйшы. А калі хто не абрэзаны, хай не спажывае ад яго. Такі ж самы закон будзе для тутэйшага і для чужынца, што лічыцца ў вас іншаземцамі. І ўсе сыны Ізраіля зрабілі, як Господ загадаў Маісею і Аарону. І ў той самы дзень вывеў Господ сыноў Ізраіля з зямлі егіпецкай па іх дружынах.